Усяго праз пару тыдняў пачнецца любімая пара года ўсіх дзяцей і многіх дарослых — лета. Час, калі можна адправіцца на прыроду, пагрэцца на сонцы і пакупацца ў вадаёме. А пра тое, дзе менавіта ў нашым раёне можна будзе адпачыць на беразе або паплаваць і як вядзецца падрыхтоўка да купальнага сезона, даведаліся нашы карэспандэнты. Адзінае месца, якое будзе дазволена для купання, гэта гарадскі пляж на рацэ Днепр. Адпачываць жа на беразе можна будзе на вадаёмах у Старым Шклове, Путніках і іншых. Перад адкрыццём купальнага сезону на Дняпры вядзецца грунтоўная праца. Бераг ракі, парослы травой і палявымі кветкамі, абкошваюць спецыяльнымі прыстасаваннямі. Займаюцца гэтым работнікі шклоўскага унітарнага камунальнага прадпрыемства «Жылкамгаз». Санэпидемстанция забор воды будет производить, делать анализ для разрешения купания. Также будет обработана территория от клеща, установлены стенды, плакаты. Уже приходят и дежурят, так сказать, решением исполкома были группы такие созданы по патрулированию территории. Уже приходит МЧС, РОВД приезжает в течение каждых полтора часа, делает объезд территории. В выходные дни они практически постоянно здесь находятся. Запрещено распитие спиртных напитков, даже слабоалкогольных, на территории пляжа, как такое общественное место. З пачатку гэтага тыдня таварыства ратавання на водах праводзіць праверку дна ракі на наяўнасць прадметаў, якія будуць перашкаджаць добраму адпачынку і бяспеке людзей. Это будет проводиться ежедневно до закрытия купального сезона, потому что это река, и каждый день что-то река приносит. И мы поэтому должны, чтобы быть людям безопасно было, мы должны это все вовремя отходить и убирать. У асноўным вадалазы знаходзяць карчажыны, невялікія бярвёны і металічныя прадметы. Але бывалі і выпадкі, калі улоў здзіўляў і ўражваў нават іх. Як аказалася, Днепр захоўвае ў сябе і гістарычныя экспанаты. В частности, был найден безмен, это, в принципе, символ города Шклова. Это в районе Сельхозтехники, старая пристань. Этот безмен датировался, последнее клеймо, где-то 816 или 19 год. То есть клеймо было соответствовало его императорскому величеству двора, оно, ну, стояло клеймо. Ну, мы его отдали, ну, в музей. Ну, также находили боеприпасы. То есть в районе спасательной станции была найдена бомба, это, ну, лет 10 тому назад, ФАБ-50. Тоже, ну, вызывали саперу, саперы обезвредили. Много снарядов находили. Вот в районе Александрии, в районе моста было найдено, это лет 5 тому назад, 5 минометных снарядов немецкого производства. Но они были, так сказать, не укомплектованы боекомплектом, боеголовками. Ящик рассыпался во время переправы. Вот, но они имели место быть. Так, патроху, крок за крокам і чысціцца дно ракі, каб падчас купальнага сезону нішто на дне не магло нашкодзіць тым, хто вырашыць папесціць сябе воднай прахалодай. І тут варта адзначыць, што часцяком купальшчыкі шкодзяць сабе самі, не ведаючы або ігнаруючы правілы бяспекі на вадзе. Кушать с собой, когда будете приходить отдыхать, желательно не брать, потому что купание разрешается либо после 2 часов после приема пищи, либо за 2 часа до приема пищи. Желательно отдыхать в тех местах, плавать, где вы уже несколько лет подряд уже знаете дно, чтобы не было там ям, не было коряг, не было травы, чтобы дно было спокойно и вам знакомо. Ни в коем случае не нырять с берега. Если вы находитесь на водоеме и видите, что на водоем пришли дети без сопровождения взрослых, не стесняйтесь сделать им замечания, потому что самое дорогое у нас — это дети. Берегите себя и своих близких.